Звычайны канцэрт з незвычайнымі артыстамі прайшоў у тэрытарыяльным цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва горада баранавічы. Здавалася б, мерапрыемства не такое ўжо і вялікае, але для ўсіх яго удзельнікаў гэта важя падзея. Чаму даведаемся з наступнага матэрыяла? Удзельнікі канцрта маладыя людзі з абмежаванымі псіхафізічнымі магчымасцямі, якія наведваюць аддзяленне дзённага знаходжання для інвалідаў пры тэрытарыяльным цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. Засвоюць элементарныя навыкі вакалу ухарэаграфіі ужыцца ў тую ці іншую ролю. м было зусім няпроста. Паторенне хваробы патрабуе фізічных і душэўных намаганняў. Сёння гэтыя людзі не баяцца сцэны, яны любят спяваць і танцаваць, актуна удзельнічаюць у тэатралізаваных пастаноўках ўген коваленко пастаянны удзельнік канцэртаў на жыццё у некатораой ступені абмежаваная дыягназам ён не наракае у тэрытарыяльны цэнтр прыйшоў каб навучыцца нешта рабіць сваімі руками і асваю тут прафесію вытворца мастацкіх вырабаў зельноголакна я умеплета і еще могуда ага. лучше всего продается наверное да а да мінулым годзе Яўген зарэгістраваўся ў якасці рамесніка і стаў прадаваць сувенірныя вырабы, якія ён зрабіў сваімі руками. Вырабам такой прадукцыі займаецца яшчэ 13 чалавек. Усе яны таксама зарэгістраваныя як рамеснікі. З працый майстэрняў цэнтра пазнаёміліся навучэнцы спецыялізаванага класа сёммай баранавіцкай школы і выхаванцы цэнтра карэкцыйна развіваючага навучання і рэабілітацыі, якія былі запрошаны на канцэрт с такой категории детей и с данными учреждениями у нас осуществляется уже давно тесное сотрудничество и взаимодействие по преемственности потому что выпускники этих учебных заведений как правило приходят когда им исполняется 18 лет в наш территориальный центр и продолжают в сваивать новыя навыкі і закрепляць те, которые уже получили в учебных завядзеннях. Рынага ўрон змагла аб'яднаць каманду аднадумцаў, людзей неабыякавых да чужых праблем і галоўна творчых. Інакш і не было б тут так таких канцэртаў і таго энтузіязму,кі маладыя людзі з абмежаванымі магчымасцямі бяруцца за любую справу. Наталя Василўская, Кацярына Сстраа юрыры цітаў абласныя навіны баранавіча.